У мінулым выпуску навін мы распавялі пра тое, што Шклоў быў удастойны ганаровага звання горада, дружалюбнага дзецям і падлеткам. А не так даўно ў Магілёве прайшоў форум, прысвечаны гэтай тэме. У ім прынялі ўдзел 115 членаў падлеткавых парламентаў з 25 гарадоў. А ад Шклова на форум адправіліся Ангеліна Машчонак, Лізавета Фанарыкова і Ганна Малахова. Мэтай форуму стала ўмацаванне сувязяў паміж гарадамі і падлеткавымі і маладзёжнымі парламентамі краіны. На працягу 2 дзён хлопцы і дзяўчаты ўдзельнічалі ў семінарах, круглых сталах і адкрытых дыялогах. Город, дружественный детям, это город, который для детей, который слышит проблемы детей, который помогает им решать их. Там обсуждались проблемы здравоохранения, строительства, психологических проблем детей. Ідэі для платформы «Горад, дружалюбны дзецям і падлеткам», з якімі выступалі на форуме яго удзельнікі, не пустыя словы. Усе яны прымянімыя ў жыцці і разлічаны да падрабязнасцяў. Такие форумы очень важны, потому что на них подростки и молодежные парламенты обмениваются своим опытом, рассказывают о своих победах, о своих неудачах, делятся всем этим со своими единомышленниками. С нами делились люди, которые приезжали с Лондона. Также нам рассказывали о новом белорусском портале, на котором ты можешь поделиться своими идеями, и их смогут воплотить в жизнь. На форуме «Город, дружественный детям» мне понравилась работа в группах и секциях. Я познакомилась с многими новыми ребятами, и ну, я узнала очень много нового.